У гэтым годзе дзень перамогі выпаў на другую нядзелю мая і супаў з яшчэ адным важным для беларусаў святам – днём дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга. Пагадзіцеся, асабліва сімвалічна ў год народнага адзінства. У святочны дзень у Шклове прайшоў маштабны аўтапрабег. Аўтапрабег, прысвечаны дню дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга Рэспублікі Беларусь, стаў па-сапраўднаму маштабным мерапрыемствам і па колькасці ўдзельнікаў, і па колькасці наведаных месцаў. Адразу пасля заканчэння мітынгу да дня перамогі калонна машын пад дзяржаўнымі сцягамі рушыла ў дарогу. Узначаліў калонну кіраўнік раёна Александр Титок. Мы сегодня проехали автопробегом, возложили цветы, отдали дань памяти тем, кто погиб. Каждый памятник, каждое захоронение, оно наводит только на одну мысль. Надо, чтобы был мир на земле, чтобы не было войны, чтобы наши дети, внуки жили в спокойствии и добивались подвигов на хлебной ниве, на производстве, у станка или на ферме. То есть каждый человек сегодня должен осознать, что такое война и какие последствия она приносит. В том числе мы сегодня этим пробегом еще показали, что под вот этим флагом нашим Республики Беларусь мы готовы и дальше поддерживать мир и благополучие в нашей стране. Маршрут пролягаў праз населеныя пункты Шклоўшчыны. Удзельнікі наведвалі брацкія магілы, памятныя месцы, абеліскі. Першы пункт – Княжыцы, затым Еўдакімавічы. Менавіта ў Еўдакімавічах удзельнікі аўтапрабегу змаглі наведаць царкву ў гонар святога Мікалая Угодніка, каб ушанаваць памяць загінулых у гады вайны. Запалілі свечкі за іх спачын. А затым удзельнікі прабегу наведалі месцы ўвекавечання памяці герояў у лакуцях, старых чамаданах. У кожнай кропцы маршруту шклаўчане складалі кветкі ў памяць аб тых, хто змагаўся за мирную незалежную будучыню для своих нашчадкаў. Участвовал в Великой Отечественной войне мой родной дедушка, Колчевский Степан Куприянович. И для меня эта дата, память о нем. Память о его мужестве, о его подвигах. И сегодня мы посетили его родную деревню, Старые Чемоданы, возложили цветы к памятнику и отдали дань памяти погибшим жителям этой деревни. Молодежь испытывает грандиозную радость за нашу страну, за людей, которые участвуют в таких мероприятиях, и гордость за них же, да, за этих людей. Также мы испытываем благодарность к тем людям, которые дали нам это мирное небо. У вёсках і аграгарадках удзельнікаў прабегу сустракалі прадстаўнікі сельвыканкамаў, настаўнікі, школьнікі, лідары, актывісты дзіцячых і маладзёжных грамадскіх арганізацый. Гучалі вершы, віншаванні з вялікім святам, словы падзякі тым, хто здзейсніў подзвіг. А як не цаніць гэты подзвіг? Ці можна такое выкрасліць з памяці? Безумоўна, не. Я очень рада, что я стала участницей автопробега в эту знаменательную дату. Благодаря ветеранам мы видим мир на этой земле. Спасибо им. Я посетил много интересных мест с папой. Мне очень понравилось. Я поздравляю всех с праздником Победы! Фінальнай кропкай прабегу стаў аграгарадок Гарадзішча. Тут удзельнікаў чакала сапраўдная смачная палявая кухня, а таксама святочны канцэрт. Кіраўнік раёна, падзякаваўшы ўсім за ўдзел у аўтапрабегу, у гэты дзень таксама асабіста наведаў і павіншаваў ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны. І, вядома, нашым дарагім ветэранам былі ўручаны кветкі і па традыцыі харчовыя наборы. Віншаванні сталі прыемнай нечаканасцю для ветэранаў. З кожным з іх старшыня райвыканкама пагаварыў асабіста. У душэўнай гутарцы успоминали военное лихолетие, дяковали за повагу и клопот. Не забывайте, если действительно, как наш Александр Григорьевич сказал, если забудете это, тогда все забудете. Если забудем свою тогда историю, то забудем свою страну, да, потеряем. Да, потеряете и страну. Так что продолжайте, да. Не забывать, особенно, а уже нас, таких участников войны, совсем мало осталось. Я ж по себе знаю, что мне было 17 годов, как началась война. Ну так вот, пожалуйста. А мне сейчас 97. Конечно, хочется пожить. И пожить интересно, а что дальше будет? А как дальше будет? Хочется. Но
всему свое время. Наше время ушло. Хотя оно было очень трудное, не дай Бог пережить никого. У гэтым годзе дзень дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга мае асаблівы сэнс, паколькі 2021 год аб'яўлены прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь годам народнага адзінства. Наша сіла ў тым ліку і ў гістарычнай памяці, якая таксама прапечатана на сцягу ў выглядзе двух колераў – чырвонага і зялёнага. Чырвоны – колер сцягоў чырвонай арміі і беларускіх партызан, якія вызвалілі родную зямлю ад фашысцкіх захопнікаў. Зялёны – колер лясоў і палёў, сімвал вясны, надзеі і адраджэння. Ёсць і белы, гэта колер арнаменту, адлюстроўвае духоўную чысціню беларусаў. Адзінства, злучэнне пакаленняў і гонар за радзіму сталі візітнай карткай гэтага святочнага дня, які назаўжды ўводзіў у гісторыю года народнага адзінства.